Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Буду співать у гонор моего Пана, бо ён переможца, алілуя. Кину мора вершников и коней, Пан моя моць и песня моя. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. У войне отважный мое имя Пан, потопил ён войски у Червонім морі. Повозки з Єгипту на дно морське кинуты, бездні глибокі поглинають всіх. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. От подиху Твого собралися всі води, хвалі, як плотини, поднялися. Бездні глибокие солоднели в морі. То, що, Пане, може бути, як Ти. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Буду співать у гонор моего Пана, бо ён переможца, алілуя. Кину мора вершников и коней, Пан моя моць и песня моя. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Співаймо для Бога, цудовна Його перемога, Пан Його ім'я, алілуя. Бог у войне
стены поднялися, бездальні глибокие схолоднели в морі. Хто що, Пане, може бути, як ти? Співаймо для Бога, чудовна Його перемога, пан Його ім'я. Аллилуйя, співаймо для Бога, чудовна Його перемога, пан Його ім'я. Аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, вельми радостно собраться знову у нашей святыні у День Господний, у гэты прыгожий вясенний день, калі Христос объявляе нам свою перамогу, объявляе нам свою моц і блізкасць да нас у нашым жыцці. Вельмі радасна сапраўды ўсіх вас вітаць. Хачу, можа, так асабліва сёння прывітаць лектараў, якія тыдзень таму былі ўстаноўленыя нашым арцыбіскупам. Вот ёсць такі фільм «Людзі в чорным». Мне здаецца, уже у нас можна здымаць фільм «Людзі в белым». Вельмі радасна. Это такая першая такая іх служба галоўная на нашай святой мшы, у нашай парафіі. Сёння Бог у літургіі слова у другім чытанні назаве нас жывою будоўляю. Кожны з нас як жывы каменьчык, які складаецца вось на гэтую будоўлю, у якой ёсць касцёл. І сёння вялікая радасць, таму што яшчэ адзін новы каменьчык у гэтай жывой будоўлі будзе пакладзены. Сёння зноў у нашай парафіі адбываецца вялікая падзея хрост вось гэтага маленькага цудоўнага чалавека. Таму з вялікай радасцю запрашаю вас, браты і сёстры, маліцца за ўсіх нас, за нашу парафію, асабліва за дзіцятка, за бацькоў хросных. Я ж гэтую святую мшу цэлебрую за ўсіх нашых парафіянаў. А зараз мы правядзём дыялог з бацькамі і увойдзем, унесем гэтае маленькае дзіцятка ў касцёл. Дорогие бацькі, якое імя выбрали вы для свайго дзіцяці? Тимофей. Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Тимофея? Росту. Дорогие бацькі, просячы росту для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христос? Усведомляем. А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Готовы. Тимофей, касцёл Божы прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначаю цябе знакам крыжа. А пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброї волі.
Помолимся. Усемагутны вечны Боже, няспынна ўзмацняю нас дзеянне пасхальнага сакраменту, каб тыя, каго Ты адрадзіў у святым хросце, з дапамогаю Твоей ласкі прынеслі багаты плён добрых учынкаў і дасягнулі радасці жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. У тыя дні, калі колькасць вучняў павялічвалася, эліністы пачалі наракаць на габрэяў, што яны забываюць пра іхніх удоваў у штодзённым служэнні. Тады 12 склікалі ўсіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божае і служылі пры сталах. Таму, браты, выбераце з вашага ліку 7 мужоў добрай славы, поўных духа і мудрасці, якім даручым гэтае служэнне. А мы ўвесь час будзем трываць у малітве і служэнні слова». Спадабалася гэтая мова ўсёй грамадзе, і абралі Стэфана, мужа поўнага веры і Духа Святога, і Філіпа, і Прохара, і Міканора, і Тымона, і Пармена, і Мікалая Празеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апосталамі. Яны, памаліўшыся, усклалі на іх рукі. А Слова Божае пашыралася, і значна павялічвалася колькасць вучняў у Єрусаліме. І шмат святароў прыняло веру. Гэта Слово Божае. Милосердность Твоя, Пане, няхай буде над нами. Милосердность Твоя, Пане, няхай буде над нами. Радуйтеся у Пану справедливые, праведным належить хвалить Яго. Славьте Пана на гуслях, грайте Ему на 10-струнной арфе. Милосердность Твоя, Пане, няхай буде над нами. Правдивое слово Пана, и все учинки Ягоные верные. Он любит справедливость и правосудие. Милостью Пана полнится земля. Милосердность Твоя, Пане, няхай буде над нами. Вось вока Пана над тими, хто Яго боїться, над тими, хто сподяється на Яго милосердность, каб ён душу их уратовал от смерти и накормил их у час голоду. Милосердность Твоя, Пане, няхай буде над нами. Читання першого послання святого апостола Петра. Миловане, приступаючи до Пана, живого каменя, откинутого людьми,
але выбранага Богом, каштоўнага. І вы самі, як жывыя камяні, будуйцеся ў дом духоўны, святарства святое, каб прыносіць духоўныя ахвяры, прыемныя Богу праз Езуса Хрыста. Бо сказано ў Пісанні: «Вось я кладу на Сіёне камень краевугольны, выбраны, каштоўны, і хто верыць у яго, не асароміцца». Таму для вас, веруючых, ён каштоўнасць, а для няверуючых камень, які адкінулі будаўнікі. Ён стаў галавой вугла, каменем спатыкнення і скалой спакусы. Яны спатыкаюцца аб яго, бо не пакараюцца слову. Дзеля гэтага яны і прызначаны. Вы ж выбраны род, каралеўскае святарства, народ святы, люд, узяты Богом ва ўласнасць, каб абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас з цемры ў цудоўнае святло сваё. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я дорога і правда і життя, каже Пан. Ніхто не приходить до Отця інакш, як тільки праз мене. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала тобі, Боже. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Няхай не трывожыцца сэрца вашае. Верыце ў Бога і ў мяне верце. У доме Айца майго шмат святліц. А калі б так не было, ці сказаў бы я вам, што іду падрыхтаваць месца для вас. А калі пайду і падрыхтую вам месца, прыйду зноў і забяру вас да сябе, каб і вы былі там, дзе я. А дарогу, куды я іду, вы ведаеце». Кажа яму Тамаш: «Пане, не ведаем, куды ідзеш. Як жа можам ведаць дарогу?» Езус сказаў яму: «Я дарога і праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца інакш, як толькі праз мяне. Калі вы ведаеце мяне, то будзеце ведаць і Айца майго, і адгэтуль ужо яго ведаеце і бачылі». Філіп кажа яму: «Пане, пакажы нам Айца, і хопіць нам». Адказаў яму Езус: «Філіпе, столькі часу я з вамі, а ты не ведаеш мяне. Хто бачыў мяне, бачыў Айца. Дык чаму ты кажаш: пакажы нам Айца? Ці ты не верыш, што я ў Айцу і Айцец ува мне? Словы, што я кажу вам, не ад сябе кажу. Айцец, які ўва мне, ён чыніць справы. Верце мне, што я ў Айцу і Айцец ува мне. А калі не, то верце дзеля саміх спраў. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, будзе рабіць справы, якія я раблю, і большыя за іх зробіць, бо я іду да Айца».
Гэта слова Пана. Дарагія, вось такое прыгожае слово мы сёння з вами пачулі. Сёння Бог нам яго падарыў. Увогуле, калі мы з кімсьці знаёмімся, калі хочам кагосьці пазнаць у нашым жыцці, то, канешне, мы прадстаўляемся. Там, да? Там, напрыклад, я брат Владзіслаў, там, да? Я Вася, там, да? Я той і той, я працую тым і тым, я чалавек, я футбаліст, я там, вынаходнік, ну, можна розныя рэчы да слова «я» дадаваць. Цікава, канешне, вот так пачуць, як бы вы, вот, як вы звычайна прадстаўляецеся пасля свайго імя, што вы яшчэ скажаце. Бог таксама прадстаўляецца нам. Бог, Ён дае нам Слова Божае, Святое Пісанне, дзеля чаго? Менавіта дзеля гэтага, каб мы з ім пазнаёміліся. Ён аб'яўляе нам сябе. Таму яшчэ інакш Біблію, Святое Пісанне мы можам назваць аб'яўленнем Божым, или по-руску «откровением Божым». Бог открываецца нам, расказвае пра сябе. Таму не здзіўляйцеся, што тыдзень таму Езус казаў так: «Я брама для авечак». Праз увесь тыдзень мы чулі, як Езус прадстаўляўся: «Я добры пастыр». Очень приятно. Да? Сёння Езус кажа: «Я дарога і праўда і жыццё». Очень приятно. Вось, можна мяне прывітаць, так кажа Езус. Цікавыя імёны. Цікавае, што Ён так сябе адкрывае. Гэта значыць, што маем, гэта для нас важна. Калі Ён гэта гаворыць, калі Ён так прадстаўляецца, значыць, гэта нейкім чынам датычыць нас. Дарога і праўда і жыццё. Калі казаць пра праўду і жыццё, можа пачну з гэтага, то, напэўна, важна нам зразумець, адкуль бярэцца ў нас патрэба ў праўдзе і жыцці. Трэба вярнуцца зноў да райскага саду. Бо ў райскім садзе мы якраз такі страцілі і праўду, і жыццё. Памятаем, як змей падмануў першых людзей, як злы дух падмануў, сказаў: «Слухайце, дакладна не памраце, зрабіце тое, што Бог прасіў вас не рабіць, пазнавайце дабро і зло самі, самі рашайце, што добрае, а што дрэннае, і будзеце як богі». І чалавек кажа: «Ну, в прынцыпе, што, нармальна, мне гэта падабаецца, хачу так». Я думаю, што не раз, і не два, і не 3, і не 100 разоў у жыцці мы з вами, дарагія браты і сёстры, блыталіся, таму што не маглі разабрацца, а дзе так сапраўды дабро, а дзе зло. Это не такая простая справа, каб вызначыць. Адзін кажа, што гэта добра, другі кажа, што гэта добра, а яны сабе супярэчаць. Да? Бывае, што, вот, не ведаю, бацькі так любяць дзяцей, які такі мне топорны прыклад, але часты прыклад. Купяць дзецям кватэру, выберуць для іх вуз, там, да, там, будуць увесь час даваць ім грошы, каб толькі у нас не было, да хоць нашы дзеці пажывуць. Да? Хоць гэта ім дадзім, мы ж іх любім, хочам даць ім дабро. Але потым атрымліваецца так, што гэтыя дзеці пра бацькоў і не ўспомняць, і вырастуць страшэннымі эгаістамі, з якімі немагчыма жыць. А калі бацькі захварэюць ці памруць, то не парадзяць сабе ў жыцці. І от пытанне: бацькі выбіралі для іх дабро ці зло? Непростае пытанне. Ім здавалася, што дабро, толькі дабро, а выйшла зло. Чаму так адбываецца? Таму што мы падманутыя. Мы не бачым праўды вот так, голым вокам, не бачым. Мы яе самі адчуваем сэрцам, але таксама не заўсёды. Таксама многа шумоў, многа чаго заглушае. І вот сёння Христос нам кажа: «Я праўда». Але якая самая галоўная праўда, пра якую Ён хоча сказаць? Мы таксама сёння пачулі. Самая галоўная праўда – гэта праўда пра Бога, якім ёсць Айцец наш, які нас стварыў. Які наш Айцец?
Думаю, што зараз папрашу адміністрантам раздаць усім па картачцы А4 і, калі ласка, намалюйце, будзе у нас 5 хвілін, ну жартую, не будзем так рабіць, часу мала, але намалюйце Бога. От як вы яго сабе уяўляеце, можаце намаляваць яго ў сваім розуме. Я ўпэўнены, што калі вот такія картачкі потым сабраць, будзе па-рознаму, будзе інакш выглядаць. Я часта паўтараю гэты прыклад, але кожны з нас уяўляе Бога па-рознаму. Але Бог жа адзін, дык які ён? Хто праў? Хто правільна Бога сабе уяўляе? Хто правільны вобраз яго мае? Езус прыйшоў для таго, каб паказаць нам урэшце, які ён ёсць. Калі я не ведаю, які Бог, калі я сумняюся, калі не ведаю яго характару, калі не ведаю, як ён на мяне глядзіць, ці ён мяне асуджае, ці любіць, ці не любіць, куды трэба глядзець? На Езуса Хрыста, глядзець на крыж, глядзець на Езуса Воскрослага, слухаць ягоныя словы, слухаць ягоную навуку, там мы ўбачым, які ёсць Бог, і нідзе інакш. Усе іншыя словы пра Бога, яны неправільны. Езус прыйшоў, каб паказаць нам айца. Ён кажа Філіпу: столькі часу я з вамі, ты яшчэ не ведаеш мяне. Вось гэта вялікая радасць. Езус аб'яўляе нам праўду. А другая мэта, дзеля якой Езус прыйшоў, гэта каб даць нам жыццё. Бо мы страцілі гэта, як толькі захацелі пазнаваць дабро і зло без Бога, як свядома сказалі: Божа, ты пачакай звонку. Вот ёсць маё жыццё, вот тут мае справы, мае дзялы. Калі што, я табе пазваню, калі будуць праблемы. Да? Але тут вот я хачу зрабіць прастору без цябе, дзе я Бог. Праблема ў тым, што ў гэтай прасторы не можа быць жыцця. Гэта прастора смерці, таму што Бог есть жыццё, па-за ім няма нічога. Ён есть жыццё. І Христос прыйшоў, каб гэтыя сцены паміж намі зламаць, каб мы вярнуліся ў гэтую прастору, вярнуліся ў жыццё. Ён зрабіў усё, каб заплаціць наш доўг, заплаціць сваёю смерцю, каб мы не паміралі, каб мы жылі ўжо вечна і ніколі не памерлі. Ён для гэтага прыйшоў. Сёння ён таксама гэта гаворыць, што ён жыццё. І вот цяпер напрыканцы я б хацеў да першага слова аднесціся. Вот святы Аўгустын, ён казаў так: калі Бог проста сказаў, што я праўда і жыццё, то тады б мы сказалі: супер, гэта вельмі добра, нам патрэбна праўда, нам патрэбна жыццё. Але як цябе знайсці? Як да цябе дайсці? Куды нам, што нам рабіць? І Езус настолькі міласэрны, што ён кажа, ён перад тым, як сказаць, хто ён, перад тым, як даць нам падарункі, ён спачатку кажа, як іх здабыць. І кажа: я дарога, я шлях, я путь, я дарога. І вось гэта вельмі цікавае слово. Як можа чалавек, асоба быць дарогай? А вот можа. Гэта адкрывае нам вочы на нашу веру. Часта многія з нас успрымаюць веру як такі зборнік рэцэптаў і правілаў, што трэба рабіць, а чаго не трэба рабіць. Да, вот это будзе дарога. Ну гэта не зусім так. Так не працуе. Наша вера, браты і сёстры, гэта сустрэча з асобаю, з лічнасцю, асабістыя адносіны. Ён дарога. Это не правілы. Гэта сустрэча з жывым Христом, які пранікае ў нас, які нас абмывае сваёй крывёю, які злучаецца з намі ва Эўхарыстыі. І от мы становімся ім. І ўжо будучы ў сувязі з гэтай дарогай, то мы ўжо атрымліваем і праўду, і жыццё, усё разам. Нема іншай дарогі да праўды, як Езус Христус, як еднасці з ім. Нема іншай дарогі да жыцця, як еднасць з Христом. Проста нема. Сёння вось такія даволі простыя словы Христос кажа, над імі можна разважаць цэлую вечнасць. Я да гэтага вас, браты і сёстры, запрашаю. Вот можна запытацца сябе, як я Бога сабе ўяўляю? Ці гэта тое самае, як Христос нам аб'яўляе, ці ўсё ж такі інакш? Якой дарогай я іду? За кім следую? Чые словы слухаю? Хто мяне вядзе па жыцці? Чым я карыстаюся? Ці тым, што людзі скажуць? Ці тым, як людзі на мяне паглядзяць? Ці нейкімі там, не ведаю, навязанымі мне каштоўнасцямі, крытэрыямі? Ці ўсё ж такі Евангеліем, словамі Хрыста?
І можна задаць сабе пытанне, ці жыву я? Як я? Я не кажу, што ці лёгка мне жыць. Усім цяжка жыць. Але ці перажываю я гэтыя цяжкасці са смыслам, з сэнсам, з любоўю? Ці я выжываю толькі? Еле-еле. Гэта таксама добрае пытанне. Калі адказ будзе другі, гэта значыць, што я запрошаны пазнаёміцца з Христом, узяць Евангелие і чытаць, пакуль не пачну жыць па-сапраўднаму. Вось такія рэчы. Дарагія бацькі, дарагія хросныя, сёння гэтае слова, яно як мага лепш пасуе да нашай радаснай падзеі. Сёння вы гэтага маленькага хлопчыка, якога прынеслі ў касцёл, якога мы увялі сюды, у гэтую супольнасць, вы прыносіце, ён будзе абмыты крывёю Хрыста, будзе абмыты вадою, якая змые з яго першародны грэх. Гэта значыць, што ён распачне гэтую дарогу, распачне такую блізкую сувязь з Езусам, якую вы будзеце мець абавязак паказаць яму, пакуль ён не дарасце. Будзеце мець абавязак паказаць сваім жыццём, як гэта працуе, што Езус ува мне. І ён гэта зможа ўбачыць і потым зможа іншым несці вось гэтае жыццё, гэтую праўду. Гэта самая прыгожая місія, вельмі складаная, вельмі, але самая прыгожая, якую можна ў жыцці падняць. Вось камусьці аб'явіць Сына Божага, кагосьці паставіць на дарогу, аб'явіць праўду і даць жыццё. Таму няхай Бог вас благословляе гэтаму, мацоўвае, а весь касцёл сёння, успамінаючы свой хрост, свае абяцанні, сваю прысутнасць на гэтай дарозе, няхай таксама моліцца за вас і за сябе ўзаемна таксама. Амен. Паўстанем. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, якое прыме ласку хросту, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб у таямніцы Тваёй смерці і ўваскрасення Ты праз хрост адрадзіў гэтае дзіця і далучыў яго да святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб праз хрост і канфірмацыю Ты зрабіў яго верным вучнем і сведкам Твайго Евангелля. Цябе просім. Молімся, каб праз святасць жыцця Ты прывёў яго да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся, каб бацькі і хросныя былі для гэтага дзіцяці добрым прыкладам веры. Цябе просім. Молімся, каб заўсёды захоўваў яго сям'ю у Тваёй любові. Цябе просім. Молімся аб здароўі і Божым благаслаўленні апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны і Паўла. Цябе просім. Молімся, каб ва ўсіх нас Ты аднавіў ласку хросту. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысцителю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўле, святы Тимофею, усе святыя Божыя. Усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога, праз Хрыста, Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, на знак якога
мы намашчаем Цябе алеем збаўлення у тым жа Хрысце, Пану нашым, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Цяпер мы паблагаславім ваду, пасля кожнага закліку будзем адказваць хвала Табе навекі. Найласкавейшы Ойча, Ты ўчыніў, што з крыніцы хросту забруіла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Божа, Ты праз Духа Тваёй любові, якога ўліў у нашыя сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелле Хрыста, Твайго Сына. Хвала Табе. Май ласку благаславіць цяпер гэтую ваду, каб ахрышчаны ёю слуга Твой Цімафей, якога ў веры касцёла Ты паклікаў да крыніцы адраджэння, меў жыццё вечнае, праз Хрыста, Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Буду задаваць пытанні, кожны адказвае сам за сябе. Ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў ягоных, і ўсіх спакусаў ягоных? Ці верыце ў Бога, Айца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Яшчэ раз для пэўнасці запытаюся, ці хочаце вы, каб Цімафей прыняў хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? То, кай ласка, падыдзіце на сярэдзіну.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Можа, ты праз цудоўны абмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі твайго боства. Учыні, каб мы, спазнаўшы тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. И с духом твоим. Угору серці. Узносим их на Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бог нам это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час, больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашую смерць, а Яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага ўваскрашэння. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана, Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта, дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Даем смерть Твою полезну, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твое присягание. Успамінай
минаючай смерти з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Францішкам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Гэтае хрышчанае дзіця будзе называць Пана Бога сваім айцом. Таму ад яго імя молімся і спяваем, як нас навучыў наш Пан. Ойче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди царство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось Езус Христос, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную.
Пане, я не варта, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Я сапраўдная вінаградная лаза, а вы галіны. Хто трывае ва мне, а я ў ім, той прыносіць багаты плён. Алелюя. Славлю Тебе, аллилуйя, Бог меня избавил, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, Бог меня избавил, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, Бог меня избавил, аллилуйя. Славлю Тебе, Бог меня избавил, аллилуйя. Небес и тешьтеся ввыси, нехай земля взвеселится. О Христос, уставший с померлых, житьем смертных наполнил. Славлю Тебе, аллилуйя, Бог меня избавил, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, Бог меня избавил, аллилуйя. Вернулся час утешения, и день избавления виднее. У гэты день кроў ягняці землю наполнила зянем. Славлю Тебе, аллилуйя, Бог меня избавил, аллилуйя. Славлю Тебе, аллилуйя, Бог меня избавил, аллилуйя. Смерти кровью наполнил, как мы поверили в тое, что разом зиму воскреснем и отрымаем спаление.
даў свабоду вязням. О, ён кайданы зняў, кару адмяніў, нас ад смерці збавіў. Скончыўся прыгнёт, спаў цяжар грахоў, на Галгофе быў заплачаны. Иисусу воскрес, вызволитель мой, им я вольный назавжди. Учить свободы спел, Иисус для тебя спяваю и танчу, о, аллилуйя. Узношу руки ввысь, подяка хай летит высоко до неба, о, аллилуйя. Учить свободы спел, Иисус для тебя спяваю и танчу, о, аллилуйя. Узношу руки ввысь, подяка хай летит высоко до неба, о, аллилуйя. Молимся. Просим Тебе, Божа, дапамажы милостиво Твоему народу, які Ты узмацніў найсвятейшым сакраментам, і ўчыні, каб ён, пакінуўшы старую грахоўнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах. Праз Христа Пана нашага. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы, сёння іх нямнога. Перадусім, гэта падзяка вам за тое, што вы ёсць, за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Падзяка тым супольнасцям, якія прыбіралі касцёл на мінулым тыдні, за кожнае дабро, бачнае, нябачнае. Няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. Сёння падчас святой імшы о 12 гадзіне будзем маліцца за сястру Кацярыну, з падзякай за дар яе жыцця, з нагоды імянінаў, якія нядаўна ў яе былі. А вечарам, пасля імшы на 18, запрашаем на набажэнства праслаўлення, як і кожную першую нядзелю месяца. Ужо трывае месяц май, месяц асабліва прысвечаны Божай Маці Марыі. Запрашаем на маёвыя набажэнствы кожны дзень а 17:30. У чацвер прыгадаю, што выстаўленне найсвяцейшага сакраменту адбываецца раней а 16:00. Радасная падзея ў нашай парафіі будзе на наступных выходных. У суботу будзе першая споведь у дзетак, а у нядзелю будзе першая святая камунія. Вось больш чым 50 дзетак прымуць яе. Учора экзамен усе здалі. Таму звяртаемся з просьбай для дзяцей, моладзі і старэйшых, якія звычайна прыходзяць на святую імшу а 12, каб у наступную нядзелю прыйсці ў іншым часе, бо, пэўна, будзе шмат гасцей, радні, прыедзе, каб сапраўды маглі мы ўсе памясціцца, каб не было занадта душна. Там вось, чые дзеці не ўдзельнічаюць, можа, можна ў іншую гадзіну прыйсці. І вельмі прашу атуліць малітваю дзяцей, бацькоў і сястру Кацярыну, якая іх рыхтавала да гэтай падзеі. 16 мая ў суботу о 9:00 у нашым касцёле адбудзецца арганізацыйная сустрэча ўсіх колаў жывога ружанца нашай парафіі. Вельмі просім усіх удзельнікаў колаў запланаваць час, каб прыйсці на гэтую сустрэчу. З панядзелка распачнуцца працы па заканчэнні рамонту цэнтральных сходаў у нашым касцёле, таксама рамонту уваходнага парталу. І як я абяцаў, яшчэ папрашу хвілінку увагі, сёння ў нашай парафіі мы вітаем валанцёраў радыё Марыя, якія трошачкі распавядуць пра сваю дзейнасць, а ў нас будзе магчымасць іх падтрымаць. Запрашаю. Хвала Христу.
Сапраўды, каманда валанцёраў Радыё Марыя сёння вельмі радая быць тут. Давайте пачнем з нашага традыцыйнага пытання. Падыміце рукі, хто слухае радыё, хто ведае пра наша існаванне хаця б. Вельмі шмат, і гэта заўсёды цешыць у парафіях, калі шмат людзей ўжо ведае пра нас. Але мы прыехалі, каб яшчэ раз пра сябе нагадаць. І вось, па-першае, Радыё Марыя — гэта малітоўнае радыё, і мы заўсёды вас запрашаем да такога супольнага часу. Вось, з вялікай радасцю прымаем заўсёды званкі з розных парафій, заўсёды молімся разам і прапануем вам шмат варыянтаў, як гэта можна рабіць. У нас ёсць ружанчыкі, вяночкі, розныя інтэнцыі, якія мы ад вас чакаем. Вось, таксама у парафіях, асабліва у такой класнай і вялікай, як маладзежынская, мы рэкламуем свае валанцёрствы, на якія мы завем моладзь. Гэта могуць быць такія трошку выязныя палявыя зборы. Я думаю, што вы ведаеце і памятаеце, хто заўсёды ходзіць у гэтую парафію, што мы у тым ліку былі датычныя да такой рэстаўрацыі касцёла ў Хохлаве. Мы асабліва запрашаем моладзь, але таксама запрашаем да сябе на радыё. Вось, навучаем усіх ахвочых і весці нават прамыя эфіры, і за пультом сядзець, і ўсё, што вы можаце, мы будзем рады ад вас любой дапамозе. Вось, што сказаць нам яшчэ важна, дык гэта наша, вядома, такая больш светская і медыйная дзейнасць, таму што Радыё Марыя існуе пакуль што толькі ў інтэрнэце, у нас няма радыёхвалі, але мы дасяжныя ва ўсіх соцсетках. Нас можна слухаць у прамым эфіры, але таксама у нас ёсць YouTube. У нас будуць сёння вось такія улётачкі, якія можна будзе атрымаць на выхадзе з касцёла. Вось, тут усё пра нас напісана. Вельмі шмат. У нас шмат розных перадачак. Запрашаем далучацца да нашага YouTube-канала, слухаць, знаходзіць для сябе нешта цікавае. Вось сёння адзін валанцёр, які пакуль што не з намі, які паехаў у Хохлава, па дарозе сюды ў электрычцы раніцай, мы, вельмі адважна сёння а 6 селі на электрычку, каб прыехаць да вас на цэлы дзень. Ён падлічыў, што ў нас больш за 6000 відэа на YouTube, так што я думаю, што кожнаму знойдзецца нешта цікавае. І таксама, як я ўжо сказала, мы сёння вельмі адважна да вас рана раніцай усталі, прыехалі, бо мы валанцёры, і нам сапраўды падабаецца гэта праца. І мы працуем бясплатна, але мы таксама прыехалі да вас прасіць дапамогі, таму што наша машына, наша тэхніка, электрычнасць і ўсё такое, што патрэбна для пастаяннай працы радыё, адмаўляюцца працаваць бясплатна, і мы заўсёды вам удзячныя таксама будзем за любую дапамогу пасільную вам. Мы будзем стаяць, я і яшчэ адна валанцёрка Паліна, вось з такой сіняй класнай яркай торбачкай Радыё Марыйнага колеру дзесьці на вуліцы ля выхаду з касцёла. Гэта наш пераносны банк, наша скарбніца, куды нам можна дапамагчы, таксама атрымаць ад нас улётачкі. Калі у вас ужо ёсць, і калі вы нас ужо ведаеце, ўсё адно бярыце, расказвайце пра нас усім. Дзякуй за ўвагу. З Богам. Дзякуем Веры за такі падрабязны расповед. Я асабіста ведаю, што многія нашыя парафіяне слухаюць Радыё Марыя, моляцца нават начамі, часта звоняць, таму для нас гэта справа не чужая. Я ад усяго сэрца хачу павіншаваць бацькоў, дарагіх нашых хросных бацькоў, Цімафея. Ён, пэўна, яшчэ маё віншаванне не разумее, а можа і разумее, але я думаю, сэрцам адчувае, што нешта важнае сёння адбылося. Сёння пачатак вечнага жыцця. Сёння ён паўнапраўна называе Бога сваім айцом, і гэта вялікая радасць для ўсіх нас. Зараз удзялю благаслаўлення бацькам, усім тут прысутным. Потым яшчэ, калі міністранты сыдуць, зробім супольны фотаздымак, а пазней запрашаю ў закрысту яшчэ бацьковых росных. Дзякуй вам за супольную малітву. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Пан Бог усемагутны, які пра свайго сына, народжанага з Панны Марыі, дае хрысціянскім маці радасць надзеі на жыццё вечнае, якая зазяла для іх дзяцей, няхай благаславіць маці гэтага дзіцяці, каб так, як цяпер, дзякуе Богу за атрыманае патомства, яна заўсёды была ўдзячная яму разам са сваім дзіцём у Езусе Хрысце, Пану нашым. Пан Бог усемагутны, які дае дар жыцця на зямлі і ў небе,
Няхай блаславіць бацьку гэтага дзіцяці, каб ён разам са сваёй жонкаю словам і прыкладам даваў свайму дзіцяці першае сведчанне веры ў Езусе Хрысце, Пану нашым. Пан Бог усемагутны, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога да вечнага жыцця, няхай шчодра блаславіць гэтых верных сваіх, каб яны заўсёды і ўсюды утваралі жывую еднасць з усім Божым народам. Няхай усіх тут прысутных ён адорыць сваім супакоем у Езусе Хрысце, Пану нашым. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастаў злога духа. Будь нам абароною, князю войска небеснага, моцаю Божою скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце.